Выкладчык інфарматыкі Анастасія Сыч пачала працаваць у другой школе горада Гомеля яшчэ на 3-м курсе універсітэта. Пасля атрымання дыплома засталася ў калектыве. Як прызнаецца дзяўчына, калегі прынялі добра, ва ўсім дапамагаюць. Новы навучальны год для маладога педагога пачнецца з новаўвядзенняў. Трэба будзе працаваць у сістэме электронная школа. Нам будет учителям сложнее, мне кажется, немножко в начале, потому что это все равно будет сначала и печатный вид журнала, дневника, и электронный. То есть объем работы станет больше. Но потом, мне так кажется, в перспективе это намного облегчит жизнь. Проект «Электронная школа» закліканы спрасціць узаемадзеянне ўсіх удзельнікаў адукацыйнага працэсу. Па установах укараняць электронныя дзённікі і журналы. Бацькі змогуць бачыць адзнакі, атрымліваць інфармацыю аб харчаванні і школьных падзеях. Педагогі скароцяць час на працу з папяровымі дакументамі. У Гомелі будзе функцыянаваць 6 таких школ. Обучение организовано, уже было 2 вебинара, на которых присутствовали. Причем вебинары проводятся не просто обучение ради обучения, а для каждой категории отдельно в свои даты, в свое время. Обучается каждая категория тех людей, которые будут работать с электронной школой. Это и социальные педагоги, педагоги-психологи, и администрация учреждения образования, непосредственно сами педагоги, учителя-дефектологи. То есть все категории, которые непосредственно будут участниками данного проекта, конечно же, проходят обучение. Обучение очень полезное, раскрывается очень много деталей. У Гомельской области тестировать проект пачнуць 56 установ адукацыі. Укаранение системы плануецца паступова. У першай чвэрці школу будуць адначасова весці і электронныя і папяровыя журналы з дзённікамі. З другой чвэрці установы паспрабуюць цалкам адмовіцца ад папяровых носьбітаў. З 1 студзеня плануецца масавае укараненне сістэмы па ўсёй краіне. Таксама на парадку дня моніторынгу установ адукацыі і гатоўнасць школ да навучальнага года. На сегодняшний день у нас выполнены все предписания контролирующих органов. Кроме этого, самостоятельно за внебюджетные деньги мы сделали огнезащитную обработку кровли шатровой над старым зданием, провели замеры микроклимата, замеры электромагнитных излучений, освещенности, взяты пробы воды, исключительно все положительное и нет никаких замечаний со стороны Центра гигиены и эпидемиологии. Большие выполнены ремонтные работы. Сучасная школа далёка не просто парты і дошка. Ва установах абнаўляецца абсталяванне, укараняюцца лічбавыя тэхналогіі, што робіць навучальны працэс не толькі больш эфектыўным, але і больш цікавым. Владислава Голобокіна, Валерия Хапанько, телерадиокомпания «Гомель».